Сангейтс, центр Сангейтс, интернет-портал радио центра Сангейтс. Здравствуйте, уважаемые радиослушатели, здравствуйте, уважаемые гости и корреспонденты. Корреспонденты у нас сегодня радио Мост, это Чикаго, Нью-Йорк и Минск, Беларусь. И на связи у нас в первую очередь Минск, Беларусь, Татьяна Снитко, независимый журналист, и Ярослав Беклемишев из Нью-Йорка. И у нас сегодня тема достаточно интересная, необычная, может быть, для многих. Будем мы говорить о еде. А поскольку у нас сегодня программа, которая называется «Мой родный кут», и впервые она идет на белорусской мове, на белорусском языке, то наши корреспонденты будут размовлять по-белорусски, я правильно говорю? Так, так ладно. Вот, поэтому вам слово. Кто начнет? Раз мы говорим о белорусской кухне, вот я сегодня для себя выяснил новость, для меня это была какая-то вот новая вещь. Ярослав, озвучьте, да, наверное, вы начинаете, правильно? Ну, коли Татьяна, да, я почну, добро? Добро, конечно. Добро. Все, цудовно, я починаю, усім привітання, Татьяна, привітання радіослухачам і тих, хто нас чує на Ютубі. Будем сегодня разговаривать про белорусскую кухню, бо гэта тема бесконцая, сапраўды. Я много ездил по Беларуси, калі працаваў на телебачанні, я уже казаў гэта не один раз. И тое, что отбывалось у нас у программах, гэта была не только политика, гэта были не только экономичные пытанні. У нас заўсёды існавала такая кулинарная рубрика, у якой, ну, ехали у вёскі, пыталіся, што ў іх такога традыцыйнага ёсць у іх кухні, і шмат цікавага. Але я хачу згадаць такую тэндэнцыю, можа, гадоў 20 таму гэта было, а сапраўды так, недзе 20-22 гады, калі ў Мінску пачалі ўзнікаць першыя Макдональдсы, быў такі рух. Ён быў нават не на ўзроўні ўрада, але на ўзроўні эканамічных структур, якія казалі, нашто нам гэтыя Макдональдсы, бо ў нас ёсць такія блюда беларускай кухні, якія могуць працаваць фастфудам для беларусаў. Макдональдсы гэта не нашае, а вось такія там, каб тыя ж смажні, смажні гэта такая беларуская піцца, тыя ж дранікі і нешта іншае, можна такія фастфуд беларускія паадкрываць і Макдональдсы увогуле не патрэбны. Таму у мяне пытанне да Татьяны. Татьяна, у Мінску ў горадзе зараз ёсць такія пункты менавіта беларускага фастфуда? Ці ўсё гэта так на ўзроўні ідэі загінула? Не, гэта не загінула. У нас ёсць шмат Макдональдсаў, але разам з гэтым мы маем шмат фастфудаў беларускіх. Я хутка смачна, дапустим, ёсць такі пункт. Іншыя, я нават не памятаю ўсіх назваў. І ты ж дранікі прадаюцца, дранікі з мясам і розныя іншыя рэчы. Хаця я лічу, што незаслужана, дапустим, забытыя лазанкі. Это такое, такая беларуская страва, кшталту лазанак, беларуска-літоўская, яшчэ з часу ВКЛ. Потым ёсць у ресторанах, у розных, у кавярнях, і дранікі, ой, блін, не дранікі, а бліны, дранікі само сабой, бліны з мачанкай падаюць. І ёсць цэлая сетка кавярняў, які называюцца «Васількі». Ну, я не рэкламую, я з ніх, я ж кому не размаўляла, але, допустим, вот недавно мои американские сваякі приезжали з Нью-Джерси, и с задоволением мы некалькі разов ходили у Васильки, нават вначале там не на родину, потому что, ну, Васильки пожадали. Я бы ностальгичная такая была память у них про белорусские стравы, и, конечно, мы заедали туда. Ну, так вось, пра беларускія стравы. Сапраўды ёсць нейкі міф. Я не ведаю, чаму ён узнік, но можа ўзнік таму, што сапраўды асноўная частка бульбы, которая ішла на Расію, якая распаўсюджвалася па Савецкаму Саюзу па-былому, яна ішла з Беларусі. Хоць бульба гэта такая культура, якая, ну, прыйшлася да ўжо прынялася ў 19 стагоддзі, але бульба ў Беларусі з'явілася раней на гадоў 100, чымсьці ў Расіі. Я
напомню, ці расскажу, што ў Расіі першая бульба з'явілася пры Анне Леапольдаўне. Гэта было паўтары гады паміж Аннай Іванаўнай і Елізаветай. І вось адзінае, чым адзначылася яе праўленне, гэта паўтарагадовае, гэта з'яўленне бульбы. Ну, а ў Беларусі гадоў на 100 раней, і вось зараз пачынаецца самае цікавае. Усе сёння скажуць, усе беларусы скажуць, што дранікі, бабка бульбяная, што там яшчэ, калдуны, цепеліны. Ну, цепеліна гэта літоўская ўжо. Ну, у нас гэта калдуны завецца. У нас калдуны, калдуны, да. Між іншым, цепеліны, гэта ўзнік назва ўжо ў 20-м стагоддзі, і вы разумееце чаму? Таму што яны вельмі падобныя, што такое цепеліны? Граф Цепелін, да? Які строіў дзіржаблі. І вось яны настолькі падобныя на гэта, іх празвалі цепелінамі адразу. Поэтому форма такая, да? Да, таму гэта ў 20-м стагоддзі ўзнікла ўжо назва цепеліны. Ну і на захадзе, зразумела. Ось, калдуны, традыцыйныя беларускія калдуны, дранікі, гэта ўсё ўваходзіць у беларускую кухню, гэта ўсё з'яўляецца на стале, не ва ўсіх, а можна падзеліць, так гістарычна падзеліць тое, што... Тое, што было на стале ў шляхты, гэта велікапольская і нямецкая кухня ў асноўным, тое, што было ў сялян. У сялян была свая кухня, але яна занадта багацейшая, чымсьці кухня расійскага селяніна, бо беларускі селянін быў сам багацейшы за расійскага. Таму кухня тут таксама багатая. І самае галоўнае тое, што было зноў-такі ў горадзе, ў мяшчанскім асяроддзі, ў асяроддзі тых, хто займаўся рамёствамі, у тых цэхавікоў і проста ў гарадскога насельніцтва. Дык вось, дранікі, ўсё, што з картофі, з бульбяной масы вырабляецца, гэта культура горада і гэта культура яўрэйскай карчмы, між іншым. Гэта не нацыянальная беларуская, гэта культура яўрэйскай карчмы, таму што ў 17-м стагоддзі, недзе ў сярэдзіне 17-го стагоддзя, маса яўрэяў з поўдня, з Украіны, дзе вы ведаеце, што было тады, ну і з Польшы частка, яны вось... Недзе ў раёне сучаснай Магілёўшчыны, ну так сапраўды ў Магілёўскай губерні, яны селіліся, яны прывезлі з сабой гэтую культуру яўрэйскай карчмы, і вось дранікі, якія дагэтуль у яўрэйскай кухні завуцца латкіс, калі я не памыляюся, гэта ўсё прыйшло ў гарадское асяроддзе, і адтуль яно ўжо становіцца ну неяк традыцыйнай беларускай назвай, традыцыйнымі беларускімі блюдамі. Ось я і кажу, бабка, дранікі, калдуны, гэта ўсё адтуль, гэта ўсё з яўрэйскай кухні. Ну, а з горада гэта ўжо пайшло і... У два бакі, скажам так, першы бок гэта вёска, другі бок і шляхта таксама змагла зразумець, што гэта ну, смачна, што гэта можна есці, і потым уже недзе ў стагоддзі 19-м, калі бульбы стала многа на Беларусі, гэтая культура стала такой беларускай-беларускай. Ну і дагэтуль лічыцца, што дранікі гэта такая традыцыйная беларуская культура. Сапраўды, калі казаць, што было, што ну, не толькі дранікі, скажам так, актыўна карысталіся беларусы так званай чорнай мукой. Мука так па-беларуску, ці я памыляюся? Чорнай мукой. Гэта мука... Мука і в Афрыкі мука. Гэта мука з жыта, гэта мука з аўса. І калі на хлеб традыцыйны ідзе жыта, так сказаць, у аснове беларускіх бліноў, гэта бліны з аўсянай мукі, яны вельмі не падобныя на традыцыйныя рускія бліны, якія мы ведаем. Пякуць іх з так званага расчына. Гэта мука з вадой, і ён павінен закіснуць. І вось гэтыя кіслыя аўсяныя бліны, вось гэта традыцыйныя беларускія такія... Тое, што прыйшло менавіта ад беларусаў, тое, што прыйшло з вёскі на сталы, і зараз гэтай традыцыі ўжо ну, не карыстаюцца гэтай традыцыі.
Ярослав Пропанович, я хотел бы, нас слушают на интернете, и я хотел бы объявить наши координаты, наши телефоны. Если кто-то хочет задать вопрос, то это можно позвонить по телефону 224-795-7796, это прямо в эфир. Если получится принять звонок, если нас будет слышно, корреспондента будет слышно и будет слышать Ярослав и Татьяна. Ну и телефон дополнительный, это 847-226-9956, а также вопросы по Skype, Sungates108. Ну вот такие наши координаты, продолжайте, пожалуйста, спасибо. Ну и еще из исторической белорусской кухни, вельми цікаво то, как корысталися тем, что вырабляется из молока. Не, ну, сметана, творог, это все было, сыворотка, зразумела. Але самое цікавое в белорусской кухне, это так званые забелки и закрасы. Коли молоко добавляется тие блюды, якія з мукі, з картофеля, з грибоў, много карыстаюцца у гаспадарках за белкамі так званымі. І вось гэта не традыцыйнае выкарыстанне малака, чаго няма ў расійскай кухні, і я нават не ведаю в украінскай кухні, ці карыстаюцца вот гэтымі за белкамі. У Беларусі гэта вельмі такая папулярны спосаб менавіта ў беларускай кухні, то ж, ну, гэта ўжо вясковы, гэта ўжо спосаб вясковы, шляхтнік. Є слово такое, забяліць, можа табе супчик забяліць, і нават на сметану распаўсюджваецца, это тыповае народнае такое, ну, выказанне. Да. Но гэта ўжо прыйшло з вёскі. Ну і сапраўды, Беларусь гэта такое скрыжаванне народаў, скрыжаванне кухонь, і калі на захадзе ўсё ж велікапольская кухня, яна як бы можам мы лічыць асноўнай кухняй, то ўсе астатнія кухні на тэрыторыі менавіта асноўнага Вялікага княства Літоўскага гэта ўжо было, ну, нешта іншае. Але давайте да сучаснай. Я подзяліў вось па ўсім камандзіроўкам, паматаўшыся і па вёсках, і па районах, я подзяліў ўсё ж некалькі культур, і гэтыя культуры так па частках свету яны вельмі дакладна можна вызначыць тэрыторыі. Гэта паўночная культура з культурай рыбы. Гэта ўсходняя культура з культурай бульбы. Вось, як я ўжо казаў, дзе былі в асноўным яўрэйскія мястэчкі. Гэта заходняя культура, культура мяса, культура вантробы і культура каўбас. Гэта ўплыў нямецкай кухні і вялікапольскай кухні. І гэта паўднёвая культура, гэта асаблівая культура, культура палішакоў, культура стварэння некіх запасаў на зіму, культура патэльні так званая, культура мачанак і культура грыбоў. І вось яны маюць, ну, некія дакладныя межы, таму што, ну, не карыстаюцца так рыбай, скажам, на захадзе Беларусі, як карыстаюцца там, дзе вялікі азёрны край, дзе ад Браслаўскіх азёраў да Віцебскіх, гэта ўсё рыба, рыба і зноў-такі рыба. Ну і таму я пачынаю з паўночнай культуры. Як ты адносішся да вугра, Татьяна? Цудоўна адносіся, але я ведаю, што, ну, як бы для мяне это такая рэдкая страва, это калі мы едзем на нарач, тады мы адтуль прывозім абавязкова капчонага, вэнджанага вугра. Это вугра. А нарач это, ну, вось, поўнач нашай немскай вобласці роднай, дзе я нарадзілася, вырасла і жыву. Так што добра становіцца, але это экзотыка. Хаця у нас там на поўдні водзіцца вугор у маленькіх рэчках і асушаных балотах, у каналах, але это ўжо не іншы вугор, ён некі такі дробненькі, яго там ловяць часам, але, ну, это не традыцыйна. Но сапраўды гэта не традыцыйна. Я просто пачынаю з гэтай такой нетрадыцыйнай экзатычнай рыбы для Беларусі, таму што не ўсе ведаюць, што ёсць как бы два шляху існавання вугра у рэках і азёрах Беларусі, таму што басейн Вілії і басейн Заходняй Дзвіны, басейн Нёмана, тыя рэкі, якія цякуць у Балтыйскай
Балтыйскае мора, па іх вугар можа сам даходзіць да Беларусі. Гэта першая тэндэнцыя, гэта такі больш мелкі вугар, і але ён сапраўдны вугар, той, які з Саргасава мора прыплыў аж на поўнач Беларусі. Вось такая цікавая рыбіна. Аднерасціўся там і прыплыў, і потым ён у рэках і азёрах, як там па пару гадоў, 3-4 гады ён набірае, як кажуць, таварны вес. А ёсць яшчэ такі прынцып, калі закупалі, дакладней, я не ведаю, як зараз, за савецкім часам гэта у паўночнай Англіі, у Шатландіі, закупалі малька вугра і запускалі проста ў азёры, і потым на прамысловым узроўні лавілі гэтага вугра. Ён такі крупны быў, сапраўды крупны, но але ж гэта тое, што то, што самі людзі насадзілі ў гэтыя рэкі, азёры. Так, калі я быў, ну, колькі разоў, усе раёны я ведаю, паўночны Беларусь, я ўсе раёны Беларусі ведаю, вугар проста ішоў, кожны стол, што не стол, тое вугар. К канцу камандзіроўкі гэтым вугаром ўжо карыстацца немагчыма, таму што кожны хоча цябе здзівіць, і за кожным сталом цябе несуць гэтага вугра, вэнджанага, смажанага, які ён толькі там не бывае, у розных, як кажуць, іпастасях, але гэты вугар, вось такая вот культура. Але не толькі вугар, таму што азёрны край, як я ўжо казаў, і там ён не толькі азёрны, ён яшчэ і лясны край. І ёсць такія традыцыйныя рэцэпты, як, скажам, проста ловіцца рыба, які тып, гэта ўсё роўна. І потым гэта рыба можна ў печцы, можна на кастры, але яна набіваецца ляснымі травамі. Яны ведаюць, якія травы, там і чабор, там і дзікая чарамша, ёю карыстаюцца. І вось гэтая рыба, гэта традыцыйны такі паўночны спосаб, калі рыбу вось такім вот чынам набіваюць гэтымі травамі, патрашаць набіваюць травамі, і пасля гэтага, наверное, не тое, што рыбай не пахне. Гэта, я не ведаю, гэта пах нейкага, пах лесу, пах возера і лесу. То есть гэта немагчыма перадаць словамі, што гэта такое. Я разумею, што ўсе захочуць зараз есці, але канешне захочуць. Я, дарэчы, не спрабавала, я поўнач Беларусі меней аб'ездзіла, чым усе астатнія часткі, прычым я больш аб'ездзіла гарады, прычым вёскі я ведаю па сваіх там родных мясцінах больш. Але вот мне зараз, як ты апісаў набіванне рознымі травамі, альбо, як кажуць, зёлкамі, яшчэ это слова, ну, так, сустракаецца. Мне ты ведаеш, што нагадала? І поўнач Беларусі, як у Полацку мяне навучылі мае сябры рабіць традыцыйны беларускі спіртовы напой круп. Вось так, сапраўды, было вельмі шмат розных зёлак, траваў, Чабор. Пахне чабор, да. І правда, это было, не пахло ніяким спиртным напоем, а пахло травою. Але я, на жаль, уже втратила гэты рецепт. І, але просто, коли ми будемо говорити про спиртовые напої, я розкажу, то, коли ласка, не забудьте на крупу. Ну так, ну вось тое, пра што я казаў, гэта крупную рыбу ў асноўным, так, з такім рэцэптам, таму што, ну, карп, вось карп заўсёды, таму там многа ў Беларусі рыбахазяйства, якія разводзяць карпаў, і карп вось так традыцыйны яны. Ну, той карп, які ў рыбахазяйстве разведзены, гэта не рыба, я лічу, бо неверагодна. Ну і мяса сома традыцыйнае на стале, мяса сома, калі злавілі сома, калісьці было многа сома ў азёрным краі, зараз ужо менш, пры нас ужо было менш, але распавядалі тое, што раней проста гэта была такая традыцыя, сом быў заўсёды, таксама ў розных відах, але сом быў калісьці. Я не думаю, што зараз яго ўжо многа там, таму што гэта складаная рыба, яе і лавіць складана вельмі, але вось такія лініі, калі, карацей кажучы, крупная рыба, вось па гэты рэцэпт ідзе. Ну, я ўжо не буду казаць там пра нейкія тыпы ухі, але вось такая вот рыбная культура, якая на паўночы Беларусі, яна існуе, і гэта
тое, што калі мы кажам пра паўночны беларускі стол, рыба на ім на ём будзе заўсёды. Палішукі таксама, але не так у палішукоў, як гэта на паўночы Беларусі. Ну так, у Дальній Прыпяці там сапраўды рыбная культура таксама існуе. Это праўда. Але і там вот тое, што ты апісваеш з Віцебшчыны, трошкі адрозніваецца, таму што на Прыпяці трошкі па-іншаму гатуюць. Ну, але расповідь спочатку ты.